Все-таки можем мы уже сказать, что Беларусь згортвае мігранцкі крызіс, і Лукашенко все-таки мае намер перагарнуць гэтую мігранцкую сторонку? Ну, гэтым разам верагоднасць таго, што мігранцкі крызіс будзе згорнуты, у краі вялікая. Але казаць, што гэта адбудзецца вот проста зараз, я б не браўся. Таму што ёсць пэўная колькасць мігрантаў, якія заехалі на тэрыторыю Беларусі. Тут залежыць таксама ад шматбаковай камунікацыі, ці, скажем так, уціхую вернуць назад у Расію, таму што апошнія 9 месяцаў асноўнай крайніц, асноўным пастаўшчыком людзей ёсць Расійская Федэрацыя. Ці паспрабуюць таксама уціхую альбо не зусім уціхую праштурхнуць праз дзяржаўныя межы. Таму што як бы там не было, але пэўная колькасць она заўсёды праходзіць. Так, Таму, але працягвайце. Але ў адрозненне ад мінулых перыядаў зараз мы маем супадзенне адразу некалькіх фактараў. Першае гэта фактар амерыканскага перамоўнага трэку, які шмат у чым, дарэчы, спрычыніў, на маю думку, і выдзяленне грошай міжнароднай арганізацыі па міграцыі, бо хоць гэта структура ААН, але Злучаныя Штаты з'яўляюцца адным са спонсараў. Так, это фактычна рэалізацыя альбо той палітыкі, якую праводзіў Еўрапейскі Саюз да 2020 года, ну а з іншымі краінамі да 2022 года. А таксама гэта рэалізацыя ў нечым тых патрабаванняў, які выказваў Лукашенко. Таму што я нагадаю, што Еўрапейскі Саюз непасрэдна альбо таксама праз міжнародныя арганізацыі актыўна укладаўся, гэта афармлялася як тэхнічная дапамога у разбудову памежнай інфраструктуры краінаў, якія маюць сумесныя межы з Еўрапейскім Саюзам. Наўзамен Еўрапейскі Саюз афіцыйна ці неафіцыйна вымагаў ад гэтых краінаў стрымліваць потокі нелегальнай міграцыі. І сярод іншага, вот, напрыклад, калі памятаеце сітуацыю 2020 года, асноўным пытаннем беларуска-еўрапейскіх адносінах была дамова пра рэадмісію. Гэта азначае, каб тых нелегальных мігрантаў, які прыбылі з тэрыторыі Беларусі, назад высылаць у саму Беларусь. І пачыналі нават будаваць пункты утрымання гэтых мігрантаў, там пад стопсамі, дзесьці яшчэ. Зноткі за еўрапейскія грошы. Спыніліся гэта праграма тэхнічнай дапамогі, яны спыніліся ў 2021 годзе, но адпаведна і гэта Лукашенко сам агучваў, што, мовна кажучы, няма грошай і няма абароны ад мігрантаў. І вось гэтыя грантавыя сродкі, так, яны адносна невялікія, але у прынцыпе не маленькія. Гэта фактычна сігнал таго, што ну, прынамсі, частка краінаў, і калі казаць Злучаныя Штаты Амерыкі, яны гатовы вярнуцца да гэтай формулы. Апроч таго, гэта пэўны прэцэдэнт, які паказвае, што можна з Беларусю працаваць у рэчышчы надання тэхнічнай дапамогі. Фактычна грантавых сродкаў беларускім урадавым структурам. Нават у цяперашні час гэта вельмі важны сігнал для атачэння Лукашэнкі, вельмі паганы сігнал для офісу Святланы Ціханаўскай, дарэчы. І плюс да гэтага накладаецца яшчэ раз той самы амерыканскі, польскі перамоўны. Прашу прабачэння, зараз паправлю крышачку. Таму што знікае манапалізацыя падтрымкі Беларусі толькі праз тыя структуры, які называюцца беларускія дэмакратычныя сілы. Банальна. Все вельмі проста. Ну, сэнс які, што зараз пытанне такое, пытанне падтрымкі Беларусі. Гэта азначае, што частка грошай будзе ісці, умоўна кажучы, на то, каб існавалі апазіцыйныя структуры в экзіле, але частка грошай будзе скіроўвацца непасрэдна ў Рэспубліку Беларусь, дзе, улічваючы палітычную сітуацыю, іх размеркаванне будзе праводзіцца па ўзгадненню з беларускімі ўладамі. Так. Гэта ў выпадку, калі яшчэ раз, вось гэты кейс он ператворыцца нешта большае. Але давайте вернемся да тэмы мігрантаў, і мы маем польскі перамоўны трэк, які не скончаны, з які хутчэй за ўсё будзе працягвацца. Мы маем амерыканскі перамоўны трэк, мы маем спробу Літоўскай рэспублікі завесці свой перамоўны трэк праз падвышэнне ставак, но Мінск робіць тое ж самае. І, дарэчы, там перамоўны трэк можа з'явіцца, таму што фармальна, вот, умоўна кажучы, карцінку перамогі, гэта першы зварот, хто першы міргне. Вот першая міргнула Літоўская рэспубліка, она звярнулась з просьбай паспрыяць вяртанню літоўскіх форумаў. Вось, таму гэта вот першы крок, які у атачэнні Лукашенка ўспрымуць як свою такую маральную перамогу, і гэта пры наяўнасці розуму можа дапамагчы распачаць
перамоўны трек па сутнасці па нармалізацыі адносін. С- с- Стаўка ва ўсім гэтым гэта транзітныя потокі, таму што калі браць агульны падыход Злучаных Штатаў Амерыкі, вот, палітыку Трампа і до 2020 года і цяпер, дакладней до 21-го, то, што спрабуюць аднавіць, то гэта дэ-факта спроба пашырыць поле для манеўра афіцыйнае Мінску, каб паглядзець, як ён будзе себе паводзіць, ці будзе балансавацца ўплыў Расійскай Федэрацыі. Спадар Ігар, то вось Для... я вас пераб'ю, выбачайце, вас пераб'ю, бо тэма вялікая, часу не так шмат. Я вот уже адразу літоўскі кейс трошачкі мы ў бок адкладзем, і тым больш у нас адразу пасля вас будзе размова з прадстаўніком таксама грамадзянскай так эліты Літвы на гэты конт. А вось пра Польшчу, калі казаць, бо бадай што паміж Варшавай і Менскам цяпер так найбольш такія найлепшыя умовы так для працягу некага дыалога. Польша, мы ведаем, што акурат мігранцкія атакі, ну плюс там яшчэ нейкія былі дэталі звязаныя з забойцам так гэтага польскага жанеўра на мяжы. Это і была умова так разрадкі дачыненняў паміж краінамі. І вось паводле этой логікі Лукашенка згортвае мігранцкі крызіс. Мы бачым з палякамі, ну, што там за вікенд 100 толькі спробаў, так, там 50 спробаў, некалькі дзесяткаў спробаў за апошнія дні штурму мяжы. За пазаўчора быў рэкорд 6. Вось. Так. І, ну, это, можа, і з надвор'ем таксама звязана, што пахаладала, думаю, тут все фактары так сышліся. Якія далейшыя дзеянні вось па этой лініі? Умоўна, у сярэдзіне лістапада, так як абяцаў польскі ўрад, яны могуць адкрыць баброўнікі кузніцу, пры гэтым Лукашенка павінен вызваліць Пачобута. Так, ну і нейкіх там яшчэ знакавых... Он не павінен, але можа. Можа, так, вызваліць Пачобута і яшчэ там польскіх іншых грамадзянаў ці важных для Польшчы вязняў. Што далей адбываецца? Далей адбываюцца наступныя крокі, але тут хутчэй яны будуць ісці паралельна з амерыканскім трекам, таму што Злучаныя Штаты Амерыкі хутчэй таксама за гэтым назіраюць. Ну, першая разрядка з Польшай гэта гульня, скажем так, двух краінаў. І тут трэба і Варшавы, і Менску адразу на два накірункі. Гэта і Вашынгтон, і Пекін. Наступнае пытанне, але гэта то, што можа вырашыцца ў двухбаковым фармаце. Калі памятаеце, у 2020 годзе абмяркоўвалася маштабная рэканструкцыя так званых сухіх партоў, гэта тэрміналы на пунктах перасячэння мяжы чыгункай. Калі трэба перагружаць кантэйнеры, адпаведна на вагоны з адной шырынёй калёсных параў на іншую. Часткова гэта праект рэалізоўвались нават, ну, што называецца, з прыцэлам на будучыню, часткова яны паставілись на паузу. Гэта другі пункт, і адпаведна цалкам можа быць, што будуць адкрывацца наступным крокам. Гэта планаваныя на 21 год чыгуначныя пункты. То бок гэта для калійных угнаенняў. Польшча дасць добро на транзіт калійных... Не? Не факт, таму што з калійкай тут ёсць адна праблема. Калійны угнаеннік – гэта насыпны тавар. Вось, і патрэбен іншы тып сухого порту. Патрэбен іншы тып тэрмінала. Трэба банальна высыпаць, перасыпаць. Але гэта можна зрабіць дастаткова хутка. Польша пры умове зняцця санкцый з беларускіх калійных угнаенняў, яна можа даць калідор, гэта будзе ў польскіх інтарэсах. І іншая справа, што такі фармат, ён пойдзе ў разрэз з інтарэсамі Літоўскай рэспублікі, і канкурэнтам для Польшы можа стаць Латвія. Таму што я нагадаю кейс, калі яшчэ абмяркоўвалася, у які порт Беларусь-Калі будзе укладацца, у порт Рыгі альбо порт Клайпеды, гэта, ну, больш за 15 год таму. Там гэты кейс разглядаўся нават у арбітражы Еўрапейскага Саюза. Літоўская рэспубліка банальна разабрала частку каліі, якая ішла з Літвы ў Латвію. Ну, было такое, што называецца. Калію пасля аднавілі, але было ўжо позна. Праз некалькі год. Таму пытанне, што варыянт нармалізацыі з Латвіяй, хутчэй, чым нармалізацыі з Літвой, яго таксама можна разглядаць. Але не аднымі калійнымі выдаеннямі, што называецца, жыве беларускі экспарт, таму Польша, так, яна можа стаць дадатковым вакном для экспартных потокаў і, адпаведна, ну, мець пэўны ўплыў на працэс унутры Беларусі праз, зноў-такі, мадарацыю вось гэтага транзіту. Ну и так, и при этом повышается легитимность Александра Лукашенко, увеличиваются магчимости белорусских уладов по заробку и так далее. То бок мы трошки так вертаемся у 2011-2012.
Не вяртаемся, потому что, ну, по заробку, давайте так, як бы там ни было, за кошт войны, за кошт ВПК заробки выросли. Гэта рэальная рэч. Пытанне ў чым? Пытанне, адбываецца ізноў спроба перабудаваць структуру беларускага экспарту, але гэта магчыма напоўніцца толькі тады, калі будзе паслабленне па іншых пакетах санкцый. Але тут, калі казаць пра, скажем так, адрозненне ад сітуацыі там 19-20 года, в выпадку тая краіна, якая першая зрэагуе на наданнё транзітнага калідору, яна будзе мець большы ўплыў на працэсы ў Беларусі і большую знешнюю падтрымку ад двух гульцоў, які ў гэтым зацікаўлены, яшчэ раз, ад ЗША і Китаю. Так, і цяпер Польша... Таму гэта крышку большая гульня, чым просто гульня на беларускім накірунку. Так, Польша і Літва цяпер за это змагаюцца. Спадар Ігор, ще такое пытанне. Мы памятаем 2021 год, як гэты мігранцкі крызіс пачынаўся. І цяпер мы ўжо маем кучу сведчанняў і ў Літве, і ў Польшы, і журналісты беларускія пра тое, што і там самі сілавікі нават і падвозілі да той мяжы і вучылі, як это рабіць, і нам аддавалі інструменты для этого і так далей. То бок Еўропа, Захад гатовы перагарнуць старонку ў гэтым пытанні і забыцца на гэта. Такое забываецца ў палітыцы, што кіраўнік адной краіны спецыяльна робіць такую шкоду на межах іншым краінам. То бок суседзі перагарнуць старонку, Захад перагарне. Ну, Захад гэта неаднароднае, што называецца, утварэнне, але пытанне перагарнуць старонку цалкам забыць не. Натуральна, што пэўныя высновы будуць зробленыя абодвумі бакамі, але пытанне, што зрабіць выгляд, што нармалізацыя магчыма і асцярожна пайсці на такую нармалізацыю, чаму б не? Яшчэ раз, ёсць каштоўнасная аснова палітыкі, ёсць рэальпалітыка. Спадар Ігор, калі вы сказаць уласна пра спонсараванне альбо фінансаванне вось у ўзмацаванні беларускай мяжы ў пытаннях прафілактыкі незаконнай міграцыі, так, чаго хацеў бы бачыць у тым ліку беларускі дзяржаўны памежны камітэт. Наколькі рэальна, што такія сумы могуць вылучацца? Я сабе цяжка уяўляю, каб Літва і Польша, якая бачыць, што ўжо колькі гадоў робіць рэжым Лукашэнкі на межах еўразвязу, будзе яшчэ вылучаць ім грошы на тое, каб яны штосьці імітавалі ў плане таго, што яны ўзмацняюць гэтую мяжу. Ну, я думаю, што могуць вылучацца. Яшчэ раз, пытанне... Гэта будуць невялікія сродкі, наколькі я разумею, бо раней гэта былі невялікія. Не публічна, напрыклад. Ну, давайте так. Раней сярэдні памер гадавого фінансавання ад Еўракамісіі, гэта, калі не памыляюсь, 19 год, у год заходзіла каля 400 тысяч. Яшчэ ад асобных краінаў Еўрапейскага Саюза сукупна гэта яшчэ каля 200. Да, мільёна на год гэта заходзіла. Зараз мы маем 300 тысяч на пустым месцы адразу. Спадар Ігор, то можа тады да Літвы... Вяртанне да гэтай сумы гэта не адразу, гэта працэс пэўных перамоваў, але тое, што магчыма, цалкам верагодна. Тое, што вы кажаце, што не забудзем, не прасцім, там Літоўская рэспубліка, ну давайте так, я хочу нагадаць, што 13 год, калі не памыляюсь, 12-13 год, праціўнікам будаўніцтва беларускай АЭС, праціўнікам будаўніцтва беларускай АЭС, калі наехалі на слуханне ў літоўскі Сейм, анулявалі візы, таму што палітыка Літоўскай рэспублікі тады была якраз такі за ядзерную энергетыку. Змянілася ўлада, яны сталі лепшымі гасцямі. Таму няма нічога нязменнага. Так, цікава.